З аднаго боку, навіна не тое, што такая, як снег на галаву. На самой справе дастаткова прадказальна навіна. Не таму, што мы там рабілі нешта сапраўды экстрэмісцкае, ці наша інфармацыйная прадукцыя, як яе назвалі, з'яўляецца і ўтрымлівае нешта экстрэмісцкае, а проста таму, што мы бачым той тренд, які ў дзяржаве развіваецца, бачым, што проста ўсё, што хоць троху ўтрымлівае некае незалежнае меркаванне, незалежную думку, якая не супадае з тым наратывам, які спрабуюць зараз правесці афіцыйныя ўлады. У Беларусі ўсё жывое аб'яўляецца экстрэмісцкім. Таму такога кроку не тое, што чакалі, але было зразумела, што рана ці позна ён адбудзецца. Такі крок, гэтае прызнанне. І працягваючы эту думку, магу сказаць, што асабіста я расцэньваю такі, ведаеце, знак якасці прызнання, таму што трапілі мы ў когорту паважаных, годных, сумленных сродкаў інфармацыі ці як рэсурсаў інфармацыйных. І гэтае прызнанне, сапраўды вартае. І ў нейкім сэнсе гэта нават піяр, і калі не падзякаваць за такое прызнанне можна, то прынамсі даць вось такую ацэнку, аб якой я кажу, што гэта прызнанне таго, што мы нешта значым, сапраўды, што мы нешта робім. Гэта калі сказаць увогуле. Калі ж больш канкрэтна, трэба значыць, што, і я падкрэслю зараз, што адбываецца ў нашай дзяржаве, і што вось якая ілюстрацыя, што паказваюць гэтыя крокі. Вось суд цэнтральнага раёна горада Мінска раптам заклапаціўся і стаў, як я разумею, вывучаць, так павінна было б прынамсі, вывучыць всю нашу інфармацыйную прадукцыю на сайце, у сацыяльных сетках. Не адна сетка у нас, яны там пералічаны, не паленаваліся, так разумею. Все відэо праглядзелі там не одну гадзіну, все падкасты паслухалі, усе пачыталі усе публікацыі, і мы зрабілі такую выснову. Заўважце, ні адзін нейкі матэрыял, ні адну нейкую публікацыю, ні адно нейкае меркаванне, ні адзін там 2, 3, 5 постаў у сацыяльных сетках Фейсбуку, а ўсё адразу агулам. Я так кажу з доляй іроніі, таму што кажу, што суд вывучаў, на самой справе практычна упэўнены, што ніхто там нічога не вывучаў. Падпісалі тыя матэрыялы, якія нехта падрыхтаваў. А хто падрыхтаваў, можна толькі здагадвацца. Гэта на самой справе не так істотна, але гэта зноў-такі ілюструе тое, што адбываецца ў нашай дзяржаве. Якія сілы задзейнічаны, якія рэсурсы чалавечыя, рэсурсы часу трацяцца на тое, каб сапраўды не скажу, што там, не думаю, што нехта там надта аналізаваў тое, што мы нашу інфармацыйную прадукцыю, але прынамсі сабраць звесткі нейкай, пакласці там на паперу, дакументы сабраць, гэтую, я не ведаю, там тэчку ці там том, колькі іх там невядома, і прадставіць у суд. І як гэта ўсё адбываецца, бачыце, зноў-такі, што значыць суд у Беларусі? Ніхто не паспрабаваў у нас пытаць наша меркаванне, ніхто не паспрабаваў у нас нам нейкія прэтэнзіі прад'явіць, напісаць, што вы там робіце тое не так. Гэта называецца беларускі суд. Прынялі рашэнне, аб'явілі і вступае ў дзеянне адразу, ніякого там ужо ніхто нікога нічога пытацца не збіраецца. Я ўжо задам такія рытарычныя пытанні, але Конституцыя прапісана, як быць са свабодай меркавання, са свабодай распаўсюджання інфармацыі, як гэта ўсё суаднесці з беларускія законы, Конституцыя, законы і з такімі падобнымі дзеяннямі, падобнымі рашэннямі. Пытанне рытарычнае, яшчэ раз падкрэслю, паўтару, што мы тут не першыя і, на жаль, відавочна не апошні в этом вялікі, можа, шэрагу рэсурсаў, матэрыялаў, якія прызнаны экстрэмісцкімі. На самой справе судзіць нашым чытачам, гледачам, людзям, якія нас слухаюць, чытаюць, глядзяць, і я думаю, што тыя, хто цікавіцца нашай працы, сапраўды бачу, што некага экстрэмізму блізка няма. Мы абмяркоўваем падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі. Так, мы нярэдка крытыкуем, выказваем уласнае сваё меркаванне. Ці можа оно быць памылковым?
Ну, можа, цалкам дапускаю, але калі ласка, гэта якраз нагода для дыскусіі. Ну, скажыце, дакажыце, пакажыце, што это не так. У вас у дзяржаўных органаў шмат больш магчымасцяў это ўсё паказаць, расказаць, даказаць. Калі мы кажам, напрыклад, што да зняволена не пускаюць адваката, пакажыце, што вы пусцілі, а не так, як вы паказваеце, што журналістаў пусцілі. А вы пакажыце, што пусцілі адваката, дакажыце гэта. Калі мы кажам, што зняволена праблема са здароўем, ну, пакажыце, што гэта не так. Нехта памёр зняволены, мы кажам, што ну, вось по нашаму меркаванню там тое не так зроблена. Ну, вы пакажыце дакументы, што правялі праверку, правялі экспертызу, узбудзілі крымінальную справу, але вось паказалі вынікі такія, што няма вінаватых там, ну, бывае, людзі паміраюць. І гэтак далей, тут шмат можна прыкладу праводзіць. Самае простае гэта паспрабаваць прымусіць замаўчаць. Ну, гэта, канешне ж, не атрымаецца. Не могу сказаць, нягледзячы на тое, што я кажу, што там это свайго рода піар, не могу сказаць, канешне, што гэта радуе такая падзея, але ну, ясна, што мы будзем працягваць працаваць незалежна ад гэтага. І ніхто в гэтым сэнсе нас спыніць не зможа такімі крокамі. Зноў-такі не значыць, што мы тут будзем зараз проста крытыкаваць налева-направа, незалежна ні ад чаго. Будзем заўсёды, як і раней, імкнуцца да аб'ектыўнасці. Вы ведаеце, мы з вами размаўляем часта, што калі недзе робіцца ўсё нармальна, як магчыма, то мы так і кажам, што ну так і трэба. Калі нейкія рэсурсы даюць інфармацыю, якая, напрыклад, з майго пункту гледжання, як прафесіянал, які чалавек працаваў пенітэнцыярнай сістэмы лекарам доўга, не можа на такога быць. Я так і кажу, што ну, это неправда. Нормально тут поступили с зняволеным, там, калі, напрыклад, завезли в больницу, прооперировали, своечасова приняли меры, ну, и все это нормально. А калі ёсць нейкія хібы, недахопы, ну, таксама так і кажем. Так что все это так оно и будет. Адзінае, што, і мы гэта ўжо ў наших социальных сетках написали, конечно, людям, якія нас чыталі, глядзелі, неяк рэагавалі з Беларусі, трэба быць зараз асцярожным, мы ведаем, як гэта дзейнічае, на жаль, у нашай краіне цяпер, так што ну, лепш адпісацца, лепш не рэагаваць, калі рэагавалі, значыць, выдалі з гэтай свае рэакцыі. Ну, а калі жадаеце працягваць сачыць за нашай работы, за нашымі навінамі, ну, тады карыстайцеся VPN-ам. Напэўна, так. Ну, я уже коротко отказал на это пытанне. Я не думаю, что оно якім-небудзь чынам адаб'ецца так істотна на дзейнасць установы. Мы дзейнічаем не ў Беларусі і ну, напэўна, гэта, я не ведаю, шчыра кажучы, які там дзеянні будуць прадпрымаць беларускія дзяржаўныя органы. Не ведаю, нават ці адкрываецца зараз сайт, напрыклад, з Беларусі. Вот у гэтым сэнсе это можа быць дзень, што, напэўна, могуць быць нейкія складанасці, каб паглядзець нашы інфармацыйныя матэрыялы з Беларусі. Можа, з Расіі, не ведаю, як это дзейнічае з таго боку. Але, ну, хто захоча, той знойдзе. Адзінае, што яшчэ раз паўтару, што, ну, будьце асцярожнымі, не праяўляйце сваіх рэакцый, падабаек, там, каментароў, як казалі, не перапошчвайце, а так, шчыра кажучы, я не бачу, каб надта не паўдзейнічала на нашу работу. Тым больш, што інфармацыйны кампанент, это, конечно, вельмі істотны, важны, але наша дзейнасць не абмяжоўваецца толькі інфармацыйнай работай, інфармацыйнай працай, аказваем дапамогу людзям, як аказвалі, так і будзем аказваць, хто да нас звяртаецца. В гэтым сэнсе ўвогуле не бачу нейкіх пераменаў, зменаў. Я скажу вам, што з майго пункту гледжання экстрэмізмам можна называць нейкія дзеянні, там, заклікі сапраўды да нейкіх экстрэмісцкіх паступкаў, таму што, ну, я не ведаю. Тобто, в апошнія дні там з Беларусі гучаць такія, з высокіх трыбун гучаць, што такі дзеянні адбываюцца. Ну, вот калі б это была праўда, то, можа быць, это і можна аднесці да экстрэмізму. Не ведаю, на самой справе, або колькі мы працуемся, нашу інфармацыйную прадукцыю, калі паглядзець, пачытаць, што ніякіх нідзе заклікаў ніхто не ўбачыць, акрамя аднаго. І я зараз таксама паўтару гэты заклік. Мы казалі, і будзем казаць, што, па-першае, заклікаю ўсіх берагчы ўласнае здароўе, а па-другое, я казаў, буду казаць пра тое, што
пішыце лісты вязням. Гэта вы падтрымаеце гэтых людзей. Калі гэта экстрэмізм, тады так. Тады вот такім чынам я заклікаю экстрэмізм. На самой справе заклікаем падтрымліваць людзей, падтрымліваць адзін аднаго, і будзем это заклікаць, і не толькі заклікаць, а будзем падтрымліваць, а рабіць гэта, рабіць, справді, клапочачыся пра кожнага чалавека і пра нашу дзяржаву, каб у ёй панавалі праўда і справядлівасць, а гэта ёсць у нашай назве, і не проста так яна прыдумана. Калі мы да нечага заклікаем, то заклікаем да праўды, да справядлівасці, да таго, каб вярнулася законнасць у Беларусі.